Усім прывітання, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, пасля вялікая перапынку, а колькі это было ўжо год, відаць, калі не болей, апошні раз быў у нас у студыі, і вось ізноўку на вялікую радасць і нас і нашых гледачоў у нас у эфіры вядоўца YouTube канала «Жыццё Маліна» і канала пра беларускую гісторыю «Загляне сонца» Мікіта Мелказёраў. Прывітанне, Мікіта. Вітаю, Зміцер. Ну што ж, для пачатку, пакуль мы не загаварыліся, бо з Мікітам заўсёды вельмі цікава гаварыць, я хачу усім параіць, калі хтосьці з нейкіх там нагодаў, ну забыўся, часам бывае, да гэтага часу не падпісаўся на «Жыццё Маліну» і на «Загляне сонца», зрабіце, калі ласка, прамыя спасылачкі ёсць і в анонсе на сайте и у описании на YouTube канале под нашей вось трансляцией можно кликнуть, зайти, подписаться, натиснуть на звоночек. Ну и далей сами ведаете, что пишите Микиту розныя свои каверзныя пытанні, пожаданні, распытывайте про жыццё, як там собачка гадуецца и гэтак далей. Ён заўсёды вельмі актыўна и адказвае. Ну и безумоўна, не забывайте подписаться на YouTube канал Еврорада, калі гэта для вас бяспечна. Націскайте на звоночек, расшэрвайте. Ну, дарослыя люди сами ведаеце, что рабіць. Микита, я так разумею, адпачыў, вярнуўся да працы. Мне падаецца, что так. Скажи, ласка, а у вас есть система доната у Еврорада нейкая? Ну, у нас можно нешта даваць? У нас ёсць такая сістэма, правда, нешта мы апошнім часам то карыстаемся, то не карыстаемся, бо вот як забываюсь некаторыя подписаться на YouTube канал там Маліны ці Еврорада, і мы там забываем гэта выводзіць. У нас ёсць там пытанне праз донат. Вот калі ты абавязкова хочаш, каб твоё пытанне было зададзенае, то с выводам на экран, ты донатишь там пэўную сумму, і яно ўводзіцца на экран, я его абавязкова бачу і задаю тады такое пытанне. Вось такая схема. Я лічу, што гэта вельмі здорово. Я бы яшчэ сказаў, што за той час, што мы з тобой не бачыліся, у нас з'явіўся агульны праект з Сашам Вульным сумесны. Мы робім падкаст і прадаем яго. То бок гэта сапраўды сістэма падпіскі і ці сістэма просто доната на Buy Me Coffee. Падкаст называецца «Нешта будзе». Калі СММщик сёння змяніў мою старую фотографію на новую, то, может быть, дададут і наш Buy Me Coffee. Буду вельмі удзячны. Гэта такая спроба как бы сапраўды нейкім чынам прадаваць контент і рабіць яго, ну вось, праз падтрымку. Наконт таго адпачыў я. Было так. Было 3 тыдні я адпачываў, сапраўды ляжаў на канапе, зразумеў, што гэта вельмі кепскі спосаб адпачываць. Таму што все ж таки нейкую там, па-першае, не трэба заганяць сябе ў стан, калі ты не можаш з гэтай канапы ўстаць і можаш толькі гарызантальна ляжаць, апускаць руку, каб сабака прыходзіла і спрабавала яе есці. А іншы момант, трэба, канешне, прымушаць сябе і кудысьці ехаць і неяк мяняць сваё наваколле. Таму ў выніку я падляжаў 33 гады на пячы, 3 тыдні я адляжаў на канапе і вырашыў, што нам патрэбна ва Ўкраіну. І вось мы, ну, как бы я сказал, мы, не мы, адзін я поехал ва Ўкраіну. Ну, мы, Мікіта Мелказёраў, поехали. Мы, Мікіта Мелказёраў. Ну, фактически, зразумела, што я ехал з волонтерами, то бок мы было, і я прабыў там, атрымліваецца, 16, амаль 16 дзён я прабыў ва Ўкраіне. Мікіта, давай адразу по ходу, каб вот не згубіць гэтую думку. Прогучала, я поехал з волонтерами. Што за яны? Гэта так званы аўтаполк. То бок гэта людзі, якія з пачатку вайны лезе там не 2000 ўжо аўтамабіляў завезлі з Еўропы ва Ўкраіну. І вось, ну, гэты раз у нас было цікава, гэта была такая Шкода Октавія 2000 году. Можа быць, праз гэта была вельмі цяжкая паездка, але у выніку мы завезлі і гуманітарку, завезлі гэтую машыну, і мне падаецца, што мы зрабілі добрую справу, ну, паралельна таму, што я паехаў рабіць там сваю справу. Таму вось, это аўтаполк, людзі, якія сапраўды, ну, малайцы. Якім чынам ты вот да іх далучыўся? Слухай, ну, у любым выпадку, как бы, я, напрыклад, ведаю, што калі, па-першае, вельмі цяжка набыць квіток на Укрзалезніцу і для таго, каб трапіць ва Ўкраіну праз грамадскі транспарт. Ну, прынамсі, мне так падаецца. Я разумею, што мяне павядуць на допыт. То бок это стандартная працэдура. Ты, калі яны бачаць твой пашпарт, ну не тое, што яны там уже мяняюцца у твары, такія все адразу, у них тудун какой-то здараецца, не, ні ў якім выпадку. Нармалёвая працэдура, але ў любым выпадку ты можаш правесці там больш часу. Першыя 2 разы я пролетаў як пробка, і людзі, з якімі я ездзіў, яны былі звязаны з палком Каліноўскага, яны казалі, што ты наш талісман, мы будзем з табой ездзіць, каб гэтай 1,5 гадзіны праязджаць. Ну, то бок, ну, напэўна, дуракам і пачаткоўцам шчасціць, таму вось так і атрымалася. У гэты раз было стандартных добрых 7 гадзінаў.
можа быть нейкія перасменкі, я не думаю, что это было прынцыпова, потому что сапраўды працэдура самого допыта, ну яна стандартная, то бок твоё стаўленне да вайны, дзе у тебя там родныя знаходзяцца, як ты ставішся да Украіны, адкуль ты сам, куды ты едзеш, контактны дадзены людзей, які цябе гатовы прымаць. Насамрэч гэта прыблізна доўжыцца там 5 хвілінаў. Плюс тебе делают там фаст-профиль, вось прыблізна як у вас абсталяванне стаіць. Таму неяк так. А папярэдні раз у меня было 15 хвілін з-за того, што у дзяўчынак не працаваў кампутар. Ну і мы рагаталі з гэтага, што іх там не працуе кампутар. Все вельмі прыязна, все вельмі стандартна. Таму я разумею, што меня могуць садзіць гэтага цягніка, ён пойдзе далей па сваім раскладзе, а я буду кукаваць на мяжы, і это такое сабе. Таму лепей ехаць з кімсьці, ну, пажадана таксама з чалавекам з беларускім пашпартам, для того, каб ну, все было зразумела, потому што украінцы пролетаюць вот так вот сваю мяжу. Вось такая гісторыя. Давай яшчэ трошку вернемся. Ты сказаў, вот проляжаў 3 тыдні на пячы, канапай называецца, вырашыў, што трэба нейкі варушняк. Чаму Украіна? Чаму не умоўна кажучы, нават калі ты думаў так, трэба паехаць нешта паздымаць, ну беларусаў па ўсім свеце. Ты мог хоць сабрацца, ну, я не ведаю, в Аўстралію ламануцца, беларусаў там здымаць. Ну, калі шчыра, то ёсць даўнія нейкія мэты. Нашы калегі з люстэрка сістэмна працуюць са спадаром Падаляком, але ну, мы не працуем Zoom, і я разумею, што магчыма, калі б мы лазілі нейкі б Zoom, то у нас бы атрымалася гэта зрабіць з Варшавы, зрабіць адносна хутка. У гэты раз мы нібыта дамовіліся, у нас была папярэдняя згода са спадаром Падаляком на сустрэчу ў Кіеве. То бок уже абмяркоўвалася, што это гадзіна, абмяркоўвалася прыблізна, што ну, то бок не то, што можна задаваць, а прасілі как бы вось все гэты гісторыі там пра тое, як яго выдварялі з тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Ну, каб без гэтага, каб пра актуалку мы размаўлялі. І то бок насамрэч асноўнай мэтай быў ён. Таму зразумела, што для сустрэчы з такім чалавекам ну, патрэбны Кіеў. Таму і ехалі. У выніку как бы вось акуратна з першага дня і прыблізна да 10-го, што я там знаходзіўся, яшчэ была нейкая надзея, што мы сустрэнемся, але ў выніку распачаўся курс, і з Курскай сразу зразумела, што как бы ну, не да нас. Мікіта, прафесійнае пытанне. Давай. Я ведаю, як ты працуеш, як ты падыходзіш да прапрацоўкі будучага кандыдата на удзел у сваёй праграме, і я ведаю, што ну как бы ты не мог пропусціць гісторыю жыцця Падаляка, беларускую частку яго гісторыі, все, што з ім звязанае, як ён там пісаў артыкулы про беларускую апозіцыю, там адбеліватель М і гэтак далей, ўсё такое. І што ты пагадзіўся, што мы будзем гаварыць але без вот гэтай часткі, без таго як ён быў не рукапацісканы у асяродку беларускіх незалежных журналістаў у свой час. Вот как бы вот ты пропусціў гэта? Слухай, гэта вельмі цяжкае пытанне наконт таго, што ну агулам мы вось да нашага з тобой эфіру размаўлялі з вашым галоўным рэдактарам наконт таго, што час ад часу ты праз тое, што вось ёсць вялікая ўжо дэфініцыя людзей у розным рэчышчы, да? Ну то бок простая эміграцыя, ну вялікая прорва паміж намі, беларусы мацерыковы там і беларусы, якія выехалі. Пасля, напрыклад, я разумею, што шмат хто з людзей, які застаўся в Беларусі, напрыклад, думае, што вайна гэта пытанне там Расіі і Украіны. Ну пытанняў розных вельмі шмат, але і вельмі не зразумела пакуль хто прываблівае. То бок мне падаецца, што пакуль што працуюць только ну вот гарантавана, калі ты атрымаеш прагляды нейкія, гэта ці скандал, які ты хутка адпрацоўваеш, ці хорошы рускі. То бок на хорошего рускага наша аўдыторыя, якая ну русіфікуецца все ж таки вельмі добра рэагуюць. Таму можа быць тут бы спрацаваў той механізм, які называецца просто, што ты атрымаў доступ да цела, то бок гэтую дасяжнасць. Можа быць гэта спрацаваў. Ну зразумела, што я бы спрабаваў, да, то бок я бы магчыма выдзеліў бы гэта 50 хвілін на актуалку, пасля бы спрабаваў заходзіць. То бок той же самы не ведаю, той же самы Ганапольскі, якога мы выпусцілі першым, калісьці пасля пачатку паўнамаштабнага вторгнення, я памятаю, што ў нас настолькі не атрымалася з ім хіміі, я яму задал першае пытанне, ці паспелі вы адрэфлексаваць тое, што адбылося. І я так разумею, што чалавек, які знаходзіўся ў Кіеве ў той момант, его просто сарвало, і он просто арал на мяне. У маёй кар'еры людзей, якія аралі на мяне, как бы было даволі не шмат. І зразумела, што ну как бы я разумею, што мы вось з гэтым чалавекам хочам как бы сысціся, сустрэцца фізічна. І я табе хочу сказаць, што ў выніку как бы улічваючы, што чалавеку 70 гадоў, што ён да таго 3000 кіламетраў Европу на машыне сам з'ездзіў. Ён, канешне, так, ён крышачку па
как это, повыпендживался на контур, ну, хлопцы, ну, давайте, рабіце, все ведаю, и так далее, а напрыканцы уже сказал, что, дорогой, все, пиши, звони, все, что за угодно. Я думаю, что не ведаю, ці такі чалавек спадар Падаляк, я агулам не ведаю спадара Падаляка і не распачынаў праз тое, што у нас не было сустрэчы падрыхтоўку, але, безумоўна, мне бы вельмі хацелася поўна размаўляць пра гэта, таму што каментароў, ну, таго, што адбываецца вось гэтай сённяшняй плыні, іх да халерышча. Хочется, конечно, рабіць інтэрв'ю, которые крышачку адрозніваюцца. Так, давай уже вот вельмі цікавы момант. Я чаму вот учапіўся за магчымасць з табой пагаварыць, таму што твоё знаходжанне ва ўкраіне супала з пачаткам курскай аперацыі. Як это ўсё адчувалася? Слухай, я тебе хочу сказать, что у меня ідэя ўзнікла, напэўна, она не самая правильная, і напэўна гэта прадукт майго нейкага там ПТСР таксама, потому что калі прыязджаеш туды, как бы як мінімум у гэты раз я вырашыў жыць не в апартах, а ў гатэлі. І атрымліваецца, што калі ты жывеш в апартах, у тебя можа быць праблема, а да таго яна сапраўды была, што да верхніх паверхаў не даходзіла вада элементарна, так? Ці, напрыклад, ёсць там графік пэўнае адключэння электраэнергіі, але дзякуй Богу, пакуль я быў, яны все радаваліся, што Укрэнерга пісала, што у нас все нармалёва, не будзе перабояў ніякіх, все было здорово. Але і зразумела, што ты выбіраеш сабе гатэль праз тое, што там стаць генератары, праз тое, што яны зацікаўлены, ну, у камфорце, ім за гэта нібыта плоцяць. Але гатэль павінен адпрацоўваць кожную паветраную трывогу, на якія украінцы ўжо не рэагуюць. Ну, то бок, калі гэта шахеды, то агулам ніхто не рэагуе. Што там і як? Калі гэта нейкая балістыка, ці Н-23, ну, вось яны могуць выйсці там во двор. І ў залежнасці ад раёна Кіева, там, ну, можа гучаць гэта больш яскрава ці менш яскрава. Была адна балістыка, якая далетела за час майго знаходжання ў Кіеве да горада менавіта, і как бы, вось яна просто была далей ад мяне, я ее просто пачуў як пам-пам, і пачались два хлапка, і пачаліся просто працаваць сігналізацыі. Украінцы, мне падаецца, ну, вось тое кола, з якімі размаўляў, нічому уже не здзіўляюцца. То бок, людзі сапраўды жывуць сваім жыццём і ўжо прызвычаліся да таго, таму што калі ў цябе мацюгальнік побач з табой працуе, то ён павінен адбіць пачатак паветранай трывогі і канец паветранай трывогі. То бок, мяне Кіев сустрэў, напрыклад, 6 такімі сігналамі за ноч. Пакуль прызвычаешся, гэта все даволі как бы складана. Мне падаецца, што хапае унутраных тэмаў наконт таго, што, напрыклад, там павесткі зараз раздаюць, і цывільная частка Кіева, напрыклад, не вельмі з гэтым згодна і не вельмі гэтаму радуюцца. Таму людзі жывуць, чалавечая істота, яна прызвычаецца абсалютна да ўсяго, безумоўна, гэта нейкі пазітыў, але, напэўна, такога уздыму, як у мінулым годзе, калі ўсе рыхтаваліся да контрнаступу, такога ўжо няма. Все спакойна глядзяць на гэта, не разганяюцца, не вось без гэтай зухаватасці, просто ўспрымаюць гэта як рэчаіснасць, ну, безумоўна, вельмі такую, ну, святочную, можна сказаць, рэчаіснасць. Але калі гэта, які гэта трэці раз за час вайны ты быў у Кіеве? Ці можаш параўнаць вообще, калі ты быў першы раз і вось зараз, як змяняецца грамадства, як змяняюцца украінцы? Я задаваў вельмі шмат пытанняў наконт таго, ці там надакучыла людзям вайна ці не. Я не магу, напэўна, аб'ектыўна нейкай карціны сабраць з гэтага ўсяго, таму што, ну, я размаўляў в асноўным са сваімі аператарамі, ну, і з героямі, і людзьмі, якія там дапамагалі нам з гэтымі героямі сасціся. Але тое, што вітальнасць, вось гэтае нейкае жаданне святкаваць гэтае жыццё украінцаў, яно супер нейкае высокае. Напэўна, з усіх краінаў, якіх я знаходзіўся, калі не браць там лацінскую нейкую Амерыку, яно, напэўна, самае высокае, ну, гэта факт. Таму што у гэты раз мы былі я ўпершыню пабываў у Харкове, і Харков гэта 40 кіламетраў ад фронта. Ну, то бок в Харкове говорят вельмі проста, што вот Харков, дарэчы, вельмі падобны на Мінск, праз тое, што там вельмі шмат паркаў, і кіяне кажуць, што у нас няма такіх паркаў, што гэта вось такая Европа. І мне вельмі адгукалася вся гэта гісторыя з Мінскам. І в Харкове можа быць так, ну, просто за той час, што мы заходзіліся в Харкове, мы выехалі в 5 раніцы, прыехалі прыблізна в 11, прапрацавалі 2 людзей і паехалі там прыблізна в 20:00 мы паехалі ў Кіеў. Паветраная трывога была 5 разоў. І сэнс у тым, што таксама, вось ты просто сидзіш у парку, людзі ж пацыруюць, вазочкі з дзеткамі, ніхто не рэагуе. Абсалютна. Больш за тое, у цябе цэнтральная плошча, ззаду ўрад этой вот харкаўская нейкая адміністрацыя, разбомбленая цалкам будынак, забітыя фанерай вокны. Натуральна, на рагу гэтай вуліцы у цябе знаходіцца нейкі клуб,
які бух-бух-бух, стаят людзі курят кальяны, на цэглах нейкія дзяўчынкі, а пасля мы прыязджалі, ну я больш за ўсё гэтыя вельмі прыгожыя гэтыя дзяўчынкі і жанчыны, яны фоткаюцца на фоне гэтага ўсяго, напэўна працуюць на кантрасце, а пасля калі мы ўжо выязджалі з горада, мы бачылі лімузін, на даху якога стаяла таксама вельмі прыбраная дзяўчына, і гэта люты кантраст, разумеючы, што вот 40 кіламетраў ад цябе сапраўды ну адбываецца все што заўгодна. І прылёт, ну как бы пра Харків кажуць так, што Харків горад, дзе паветраная трывога не патрэбна, таму што ты даведаешся пра тое, што прыляцела по факту. Как бы это в Киеве патрэбна паветраная трывога, пакуль даляціць. Гэта не вельмі правда, але сапраўды там больш небяспечна, чым у Киеве. Таму мне падаецца, што сапраўды галоўная выснова, што яны навучыліся жыць, яны прызвычаліся да гэтага жыць, вера захоўваецца і зразумела, што няма таких вот хістанняў, потому что мне падалося, што у мінулым годзе мои два наведванні яны былі вельмі розныя па эмоцыямі. То бок был супер топ, я прыехаў летом, все, ну летом агулам любіць жыццё значна прасцей. Я прыехаў летом, все было цікава, все было вельмі сонечна, быў міцеж Прыгожина падчас таго, як я быў у Киеве тады, а пасля я прыехаў, людзі чакалі восень, людзі чакалі, амаль не было паветраных трывог, людзі чакалі, што Расія пачне бомбіць інфраструктуру, і было вось какой-то дэпрэс і нейкі саспенс. Мне падалося, што вось зараз была какой-то вот адаптацыя, я бы назваў гэты перыяд, што людзі зразумелі, што гэта доўгі працэс, і яны працуюць, ну займаюцца сваімі ўнутранымі сітуацыямі, то бок есть, мне падаецца, што есть нейкі клінч цывільнага грамадства і ваеннага. Ваенны кажуць, што мы скончымся, вам все роўна прыйдзецца ісці ваяваць, таму вы павінны хаця б вучыцца гэта рабіць. Вось такая гісторыя. Я звярнуў увагу, вот я не ведаю, шановныя гледачы звярнулі увагу, мінулы прыезд Мелказёрава ва Украіну і пачаўся мяцеж Прыгожина. Гэты раз прыехаў Мелказёраў ва Украіну і пачалася курская аперацыя. Куды трэба, каб ты прыехаў, каб штосьці вот такое у Беларусі пачалося? Мне падаецца, што мне трэба застацца, каб гэты эфект затрымаўся, там не 2 тыдні сидзець у Киеве, быць в Киеве, працаваць в Киеве, а там, напрыклад, месяц, можа быць, за гэты час все вырашыцца. Вот это пра што Лукашенко казаў, там Кобрынскі плацдарм. Кобрынскі плацдарм, да. Дарэчы, ну для меня безумоўна, я даследаваў как-то стаўленне да беларусаў, і там, напрыклад, вот культурная частка людзей, праз тое, што там Маргарыта Леўчук удзельнічала ў культурным десанце, вось яны там мяняюць праз гэта там сваё стаўленне да Беларусі. Яны разумеюць, што есть проактыўная частка апазіцыянераў, якія вымушаны там былі з'ехаць, умоўна кажучы, і вось частка, якая там все гэта падтрымлівала. Таму нехта глобальна, ну просто не глядзіць на гэта. Для кагосьці просто Беларусь это уже fail state, і яны просто пра гэта забылі і гэтак далей. Да-да-да, вот выбачай, я перебиваю. Конечно, цяжка гаварыць пра такую агульную тэмпературу по больніцы, як кажуць, але і тое ж самае, як там украінскае грамадства да беларусаў ставіцца, таксама цяжка сказаць, бо ўсё ж таки ад кожнага чалавека асобнага нешта там нейкія ідуць флюіды, але ўсё ж таки вот што ты адчуў? Слухай, у меня была такая гісторыя, я ехаў на цягніку назад, і гэта в асноўным зразумела пра тое, што мужчынам цяжка выязджаць з Украіны, это в асноўным такі жаночы цягнік, і калі прыходзяць уже памежнікі, ты пачынаеш чуць там дыялогі, там ваш final destination, куды вы едзеце, і я просто пачуў, што жанчынка жыве в Мінск. Ну то бок, разумееш, она едзе з ночы, она едзе з Киева в... Нет, это был Дарахуньск, вёска такая, настолькі вёска, што нават жабкі побач няма. Ты едзе Дарахуньск, пасля яна едзе в Варшаву, пасля яна едзе там у Мінск. Ну то бок трэба вельмі хацець паехаць у Мінск. Я вот не ведаю, што ў е адбываецца у сям'і, як гэта все канекціцца. Слухай, напэўна, мы выйшлі на нейкі сярэдняе значэнне, што там беларус рознь, што трэба разумець гэта, таму што пачынаў я там першае сваё інтэрв'ю, там просто было пра тое, што беларусы не ствараюць матывацыі іх падтрымліваць, беларусы інертныя, беларусы не даціснулі, вся гісторыя Беларусі гэта как бы прыніжэнне і паразы, таму ну пачатак быў такі маральна цяжкі. Ну, так, при гэтым я людзям тлумачу, што как бы ты ведаеш, как бы я з табой ну, збольшага згодны наконт таго, што сітуацыя не самая там вясёлкавая, не самая вясёлая і цікавая, але как бы ну уже калі выбралі, то давай уже да талава тапіць за гэтую Беларусь. Слухай, я думаю, што нармалёвыя яны ставяцца, калі ты пачынаеш з імі размаўляць і нешта пра Беларусь размаўляеш, яны ставяцца абсалютна спакойна, ніхто табе ў твар цябе біць за тое, што ты Беларусь не стане.
В інтэрнэце, ну, не ведаю, які там настрой, але я думаю, што там 40 на 60, ну, 60 больш негатыва, 40 там больш пазітыва. Але, ну, вось, гісторыя той тэйк, які пра Левчук, мне падаецца, што кожны з нас можа быць амбасадарам Беларусі, паказваць там нашу нармалёвасць, наше жаданне за гэтую Беларусь стаяць і, адпаведна, падтрымліваць Украіну, потому што, ну, зараз все в руках Украіны. Наколькі ось гэтые амбасадарства палка Каліноўскага, Марго Ляўчук, яно спрацоўвае? Слухай, да я не знаю, не ведаю, потому что все ж залежыць ад людзей, але, ну, безумоўна, полк Каліноўскага, не гледзячы на тое, што ў іх адбываецца унутры нешта такое, что я сам не разумею, и как бы, может быть, это жарт, может быть, нет, но мне бы вельмі хацелася, что калі здарыцца у меня там 4-й прыезд, каб полк Каліноўскага яшчэ існаваў. Ну, безумоўна, ну, что датычна і Марго, і что датычна і палка по-рознаму, але, безумоўна, гэта вельмі моцная прамоцыя. Іх вельмі любяць, іх вельмі паважаюць, асабліва, ну, зразумела, людзей, якія на фронте. Хаця Марго таксама працавала на фронте, насамрэч гэта вялікая смеласць, я павінен адрэспектаваць, тому што гэта непростая праца, больш за тое выходзіць да байцоў, не ўсе з якіх ну, как бы хочуць гэта глядзець, і не все разумеюць, на халеру вы там да іх прыехалі нейкі там песні спяваць, тым больш оперу. Таму такая гісторыя. Я уже 3 раз сказал, там такая гісторыя, трэба неяк інакш сказаць. Трэба перагледзець. Гісторыя такая. Гісторыя такая, вось, да, неяк так, нешта такое, вось. З якімі ўвогуле, што, давай так, я хацеў задаць нешта, загаварыўся, не задаў, што ўсё ж такі найбольш уразіла ў гэты раз? Што, можа быць, трыгернула, што здзівіла? Да, па-ранейшаму вельмі смачна. Вось у меня такое адчуванне, ну, у людзей, якія не разумеюць, ну, то бок, у меня был дзень народзінаў падчас майго знаходжання ва ўкраіне, мне тэлефанавалі людзі ў тым ліку з Беларусі, і как бы они, ты дзе, я кажу, в Киеве, все, жах. Просто жах. Ну, і людзі не разумеюць. Для ютубок яны разумеюць, што там есть нейкая вайна, яна нібыта іх неяк не датычыцца, але у іх разуменне, што там вось тое, як не ведаю, там в Дюнкерке показывалі, ці як показывалі на Западном фронте без перемен нетфліксаўскі этот фильм апошні, ну, нейкае там пекла. У кагосьці можа быць адчуванне, што ты пераязджаеш просто мяжу, а там адразу пачынаюцца акопы і гэтак далей. Не, людзі жывуць, і для меня гэта, канешне, вось гэта гастранамія просто супер моцная, калі там любой хот-дог на заправцы, он будет просто фантастычна смачны, гэта вельмі здорово. Што ўразіла, я разумею, што это прадукт, зноў ж таки, майго ПТСР, но мне бы вельмі хацелася вазіць беларусаў туды. Вось зараз паехаў наш з табой калега, і ён часцяком ездзіць, Барыс Гарэцкі, з такімі візітамі, как бы, ведаеш, мне вельмі падабаецца іх матывацыя. Ён кажа, для таго, каб адчуць, што там адбываецца. І гэта абсолютно правильно, там уже чужы досвед, чужы вопыт мы не ўсведамляем. Ну, вось все гэта вучыцца на чужых памылках, все гэта бздура, все гэта не працуе. Мне бы вельмі хацелася вазіць людзей ва ўкраіну, каб яны гэта разумелі. Ну, хаця бы вот паслухаць гэтай паветранай трывогі, зразумець, як людзі жывуць, як яны выжываюць, што на месцы адбываецца. Таму што я не ўпэўнены, што вот і нашы размовы гэта перадаюць до конца. Маё асноўнае ўражанне гэта тое, што наколькі абвастраецца адчуванне гэтай несправядлівасці ва ўкраіне. Ну, то бок ты разумееш, што наколькі якасна спрацавала расійская прапаганда, наколькі агулам гэта страшная краіна і наколькі мы посткаланіяльнае грамадства, якое большая частка якога, гэта не азначае, што там народ у нас плохой і гэтак далей, але я разумею, што большая частка інертная і яны просто хочуць жыць. І как бы з аднаго боку я не магу абвінаваціць, што людзі хочуць жыць сваё там адное жыццё, якое ім дадзена. З іншага боку, как бы, ну, хочется нейкі надбудовы, разуменне, што гэта не толькі бытавой камфорт, твоё жыццё і тое, што, ну, ад кожнага залежыць, што там з гэтай краінай будзе. Таму было вялікае адчуванне несправядлівасці какой-то. Скажу шчыра, меня першыя 3 дні, напэўна, меня вельмі калбасіла наконт того, што адбываецца, што я там себе дазваляю час ад часу па-руску чытаць і гэтак далей. Я памятаю, што, ну, я рыхтаваўся да інтэрв'ю, і там культурны дэсант, вось гэты, які існуе, это 8 груп творчых людзей, які ездзяць па фронту і вось падтрымліваюць псіхалагічны стан байцоў. Яны таксама рэалізоўвалі праект кніга для байца, нешта вось такое гэта называецца. В асноўным гэта было для людзей, якія вярнуліся з палона, ці людзі, якія там прыйшлі з фронта з нейкімі там параннямі. І яны ім заплечнік, які яны ім выдавалі, яны клалі туды 3 кніжкі. Это зразумела, мне падаецца, што это, не ведаю, может быть, галоўная пасля Бібліі ў свеце кніжка, гэта сказаць жыццю так,
про канцлагер, ну то бок я чытал, напэўна мне трэба перачытаць, потому что я не до конца неяк ее усведоміў. Пасля гэта Себастьян Юнгер, калі не памыляюсь, племя, гэта тлумачыць, то бок сэнс вельмі просты. І вот, дарэчы, наш баец Янкі кажа, што мне вельмі падабаецца на фронте простое, што я там в как спортивном детском лагере. Потому что, ну, все максимально простое. То бок, ну, это эгалітарное грамадство. Все, ёсць приказ, Загад. Ёсць загад, ты яго выконваеш. А грамадство, ну, вот наше грамадство цивільнае, оно занадта складанае. Ну, і то бок тлумачыцца, чаму вайсковым вельмі цяжка пасля прыйсці ў грамадства. 100 сторонах літаральна, але вельмі трапляе у вайсковых. І трэцяя кніжка гэта Масад. Гэта просто апісанне, ну это як баевік, апісанне, ну і напэўна як нейкая рол-модэл, апісанне самых значных акцый гэтай структуры. І ты ведаеш, я першую чытаў Фрай, калі не памятаю как яго сказаць жыццю так, не памятаю аўтара як прозвішча. Я замовіў сабе 2 другіх. Я разумею, што как бы ну, я разумею, што это мой загоннік, я не магу сабе дазволіць гэта чытаць па-руску. Вот просто знаходзячыся ў Кіеве, замаўляючы гэта ў Кіеве. А я замовіў сабе гэты 2 кніжкі па-украінску, і вот неяк так вось хаця бы так вось рэалізавалася моя вось гэта спроба ад гэтай калоніі саскочыць. Ну, не тое, што я всем кажу, што чытаць там па-украінску, па-беларуску чытаць, хаця бы. Вельмі вам буду всім удзячны. Але вось гэтае пачуццё несправядлівасці і то, што ў гэты раз мне падаецца, што ў меня былі самыя адэкватныя эмоцыі наконт Украіны, таму што я бачыў верхні пік, я бачыў ніжні пік, вось тут было нешта пасярэдзіне. І таму вось я кажу, што мне хочацца рэалізоўваць гэты какой-то военны, назовём гэта так, турызм, няхай гэта вельмі цынічна гучыць, каб людзі гэта разумелі, каб людзі гэта адчувалі, і каб не абавязкова нараджалася такая ж рэфлексія, як у мяне, але каб гэта пачуццё несправядлівасці, яно рэалізоўвалася, і пачуццё таго, што все ненармалёва. Ну, как бы зразумела, што мы прызвычаемся к любому стану ненармалёвасці, але яно сапраўды ненармалёва. І што, ну, хаця бы думаць пра гэта, ну, ёсць вялікая нагода. З аднаго боку я з табой цалкам згодны, а з другога боку я адразу ты вот гаварыў пра гэта, мне ўзгадаваліся экскурсіі ў Чарнобыльскую зону, якую ў свой час там у мірныя гады яшчэ ладзілі, і думаю, нешта там падобнае. З трэцям боку мы ж вот, ну, калі казаць пра беларусаў, якія знаходзяцца за мяжой, мы і так живем у нейкай такой атмасферы ненармальнасці свайго існавання. Нам яшчэ дадатковая ненармальнасць, за ненармальнасцю яшчэ адной ехаць у поездку. Не ведаю, слухай, я ж зноў ж таки, я менш за все хочу быць нейкім там маральным арыентырам, разумеючы, што мне самому нейкай там цэласнасці не хапае. Я не даю ні ў якім выпадку парадаў, да, я кажу про тое, што каб мне хацелася. Але, слухай, не выкшталцонасць, несавершэннасць мира майго наваколля, гэта мае праблемы, выключна. Таму я паехаў туды, атрымаў такія эмоцыі, і как бы, ну, яны для мяне важны. Я іх неяк перажыў, і, ну, слухай, моя галоўная выснова у выніку, на жаль, яна все роўна пра нейкую там атамізацыю, нейкую эміграцыю унутраную, да, што ты разумееш, што вельмі проста было ў 20-м годзе кагосьці заахвочваць на нейкія дзеянні. Зараз как бы, ну, сабе самому не хлусіць было бы вельмі добра. Таму как бы все роўна гэта нейкая атамізацыя, што людзі закрываюцца ў сабе, ну, то бок я разумею, што я зараз как бы, ну, мне важна рабіць тое, што я раблю. Мне важно рабіць это шчыра і быць шчырым таксама перад сабой. Тое, што там, я не ведаю, у нас там некаторыя мои людзі, якія засталіся ў Беларусі, лічаць для сябе нармалёвым ездзіць на выходныя ў Расію, ну, как бы, ну, я не прымаю, не разумею, але, ну, гэта ёсць. Вось такая гісторыя. Как бы ад таго, што я буду в эфіры Еврорадыё енчыць наконт гэтага, лепей не стане абсалютна. Таму как бы я канцэнтруюся на сабе, спрабую рабіць лепей, і калі я не ведаю 3 чарвя праз гэта захочу там па-беларуску паразмаўляць ці не ведаю пачытаць нейкія кніжкі па-беларуску, там у Янушкевіча набыць нешта, я буду супер задаволены. Ну, па-першае, я абсалютна вот тут я цалкам згодны з Мікітам без усялякіх там але, но там і мы самі там і гэтак яшчэ. Чытайце па-беларуску. Кніжкі ёсць, і кніжкі з'яўляюцца пастаянна новыя, цікавыя, і пішуцца, і ў перакладах выдаюцца у Янушкевіча, у Гютенберг, у выдавецтве
Новае з'явілася выдавецтва, да, я чуў таксама, не памятаю назвы. Да, карацей кажучы, ёсць і выдавецтва Скарыны у Лондоне, ёсць і ў Празе выдавецтва вясна Шупы выдатная, ёсць выдавецтва, якое заснавала Алексеевич. Карацей кажучы, ёсць што выбраць, ёсць што пачытаць. Чытайце па-беларуску. Зрабіце ласку Мікіце, ну і мне заодно ўжо. Да, і, дарэчы, я хочу сказаць пра Шупу, хочу адрэспектаваць, ну, то бок, зразумела, што мы працуем без нейкіх там выбухаў, вялікіх там прарываў, гэты мільёны, яны, как бы, ну, на жаль, скончыліся, але у моманце я вельмі кайфануў ад знаёмства з Шупам, і яго парады кніжныя, вось менавіта ад яго выдавецтва я прачытаў Залманяну і я прачытаў Тулу, і это было 2 выдатных кніжкі, я сапраўды кайфануў, так што спадару Шупе вялікі дзякуй. І вельмі раю всім гледачам пачытаць гэта. А я раю усім гледачам перагледзець, ну ці паглядзець, хто не глядзеў вось жыццё Маліны з Сергеем Шупа. Сергей, заўсёды рады цябе пабачыць, так што калі ласка. Дарэчы, Сергей, які, дарэчы, Мікіта, ну і шмат іншых людзей з'яўляецца героем праграмы Ідэя X, і яго нацыянальная ідэя ёсць у нашай самай першай экстрэмісцкай кнігай пасля 20-го года беларуская нацыянальная ідэя. Так што калі ласка. Глядач Максим піша: я ў нядзелю плёў маскіравочныя сеткі з украінскімі жанчынамі сталага ўзросту. Я так разумею, што гэта вот где-то ў Польшчы было, тут у эміграцыі, распавядаў ім пра Беларусь. Усё яны пра нас разумеюць і жадаюць нам вызваліцца ад Лукашэнкі. Вот казус Лукашэнкі ва ўкраіне як успрымаецца, дзейнічае, вот баяцца. Нет, я им всем задаю пытанне наконт таго, вы мне скажыце, калі ласка, як у вас Лукашенко меў такі высокі рэйтынг да там 20-го года, і все тлумачаць гэта, што не до 20-го нават, магчыма і до 22-го, то бок ён крышачку абваліўся. Ну, то бок все кажуць, што яму уже ніхто нічога гэтага не даруе, а да гэтага яны ўспрымалі яго як камедыйнага персонажа. Просто. Таму это, ну, казус, ну, я не могу сказать, что это казус, это их проблема. Я не ведаю наконт камедыйнага персонажа, я ведаю, што быў пэўны перыяд, калі паводле сацыялагічных апытанняў ён быў ледзь не самым там папулярным сярод украінцам замежным палітыкам. Нет, ён быў не ледзьве, а самым. Так і было. Таму как бы зразумела, што зараз безумоўна іншае стаўленне, і ніхто не хоча, каб раскрываўся гэты паўночны фронт, і ну, ніхто яму не даруе, і стаўленне вельмі асцярожнае. Таму калі таксама распачаўся Курск, нешта там же войскі нібыта сцягваліся да мяжы, пасля ён увёў, как бы, ну, карацей, адназначнае стаўленне да Лукашэнкі, яны яго так же не любяць, як і мы. Адзінае, што я не магу сказаць за дзяржаву, я не магу сказаць за рэал-палітык украінскі наконт таго, як яны ставяцца там да яго, як яны ставяцца да беларускай апазіцыі, і гэтак далей, ўжо занадта цяжкія для мяне тэмы, ад якіх у меня баліць галава. Мінулы раз, наколькі я разумею, у цябе асноўны быў такі ухіл у тваіх запісах, гэта беларускія добраахвотнікі. Так. Гэтым разам хто? Можаш не анансаваць, калі гэта супярэчыць? Не, я разумею, пра што ты кажаш. Не, безумоўна, мы працуем з беларускімі добраахвотнікамі, таму што, окей, яны могуць быць умоўна ноунеймамі, яны могуць быць не медыйнымі, гэта не людзі ўзроўню там пазнавальнасці янкі, але я размаўляў, напрыклад, з аднім афіцэрам, які адказвае за медыйку в гурі украінскаму, і ён кажа, што просто янкі праскачыл. То бок з яго сённяшняй працы ніхто бы яму не даў так размаўляць. То бок умоўна кажа, у гурі есть максимум 5 людзей, якія з адкрытым тварам могуць хадзіць на інтэрв'ю. Адзін з іх это вось наш баец Ігор. Я лічу, што сам факт таго, што людзі пайшлі на вайну, мы ім не глядзім, якая гэта прафесія, будь то ці то гэта парамедык, ці то гэта мінамётнік, ці то гэта штурмавік, ці то гэта не ведаю, нехта там хто сядзіць на складах. Гэта безумоўна частка вельмі цікавай гісторыі. Ну, у кожнага ёсць сваё. Так, безумоўна, у нас ёсць некалькі добраахвотнікаў. Мы вельмі шырака ў гэты раз размаўлялі пра тэму ампутацыі. Мы размаўлялі з гэтымі людзьмі, таму што, ну, вайна гэта не толькі гераічныя гісторыі. І вось быў дзень у меня, калі у меня быў уже цягнік да Варшавы, мы былі ў цэнтры, дзе вайсковыя займаюцца, пасля ім падганяюць усе гэтыя іх пратэзы, дзе яны займаюцца, бегу маленькі хлопчык. Я агулам не зразумеў, што там ідзе, я у нашага героя запытываю, госця, это мы ў яго былі ў гасцях, ну хай будзе герой. Я запытываю, кажу, а што там у хлопца, у него там пратэз па тыпу ёсць? Он кажа, ну да, ёсць, а ты не заўважыш, што у яго галава, ну, в шлеме?
Я кажу, а что такое? Он кажа, ну, у него полгалавы няма. Ну, то бок такая гісторыя, гэта вельмі краная, і праз той, што ты працуеш, гоніш, тебе хутка трэба паспець, яно пасля цябе наганяе, і, канешне, гэта разумець, гэта вельмі цяжка, і шчыра я хочу табе сказаць, как бы, зноў ж такі, это мае приколы, я нікому нічога не раю, не кажу, як рабіць, але я разумею, што, пасля таго, як ты гэта бачыш, там нармалёвая абсолютно, там, сям'я з грошамі, то бок я бачу дарагі вельмі Lexus маці гэтага хлопца, і вось атрымліваецца, што как бы чакала шчаслівае жыццё гэтага малого, а цяпер у него паўгалавы няма. Пасля цябе гэта даганяе, ты разумееш, што трэба вельмі шанаваць тое, што у цябе ёсць па факту. Таму у нас, безумоўна, мы спрабуем размаўляць з мясцовымі украінцамі, гэта вельмі цяжка, таму што трэба разумець, што у іх ёсць сваё медыйнае поле, якое квітнее, якое сапраўды развіваецца. Я вельмі зайздрошчу украінскім крэатарам праз тое, што сапраўды клас. Все, то бок хочаш пра NBA, хочаш пра футбол, хочаш пра культуру, хочаш пра гумар. Все глядзіцца, все адэкватна, все нармалёва. Безумоўна, захоўваецца рускі ўплыў да гэтага часу. Але сэнс у тым, што калі ты спрабуеш выйсці на кагосьці украінскага, ты разумееш, што перад табой стаіць 28 украінцаў, пасля стаіць там 10 расіянаў, і пасля вось ты. То бок для таго, каб прабіцца, гэта трэба вельмі пастарацца. Спрабуем чынавенства, пакуль не вельмі атрымліваецца, працуем з нашымі добраахвотнікамі, і атрымліваецца, што вось неяк так. Вось Ганапольскі у нас быў, давно таксама хацеў, папярэдні раз не атрымалася. Ёсць нейкія людзі, якія, ведаеш, там, ты на сушы, я на море, мы не встретимся никак. Это Газманов, нельзя отставать такое. Я прошу прощения. То бок, просто у нас крышечку рассинхрон за ими отрымливается, але я сподіваюся, что сустранемся. Так, что, может быть, я не спытаўся, бо я хочу вернуться, может быть, до наших уже больш вузких справ, але вот по Украине, может быть, что ты сам хотел бы отзначить, там, может быть, вывести, промовить? Да, я просто, не трэба думаць, што гэта, галоўнае, я вельмі банальныя рэчы, магчыма, скажу, тым больш для гледачоў Еўрарадыё, але мне падаецца, што вы трымаеце павестку вельмі моцна і інтэнсіўна, таму людзі, якія там хаця бы 2 разы на тыдзень глядзяць Еўрарадыё, мне падаецца, яны вельмі ў павестцы, вельмі глыбака, і зразумела, што там гэта не для вас, але ёсць вайна ва ўкраіне, гэта наша справа. Гэта справа, ад якой вельмі залежыць наша навейшая гісторыя, і у якой вельмі шмат для нас інфармацыі, у якой для нас, магчыма, дзесьці шмат натхнення таксама, наконт таго, што трэба рабіць. Пры гэтым, как бы, моя асноўная ідэя, што это Настя Костюгова мне падарыла гэтае слово, якое она там сціўцера ці дзе взяла, еврокукалцізм. Ой, не еврокукалцізм, а кукалдизм. Это калі ты хочаш быць украінцам больш, чым самі украінцы. То бок, ведаеш, як таксама цытую вялікіх людзей, Саша Івулін сказаў, што мы крычалі паўгады пасля вайны, што хопіць глядзець расійскае, все пачалі глядзець украінскае. То бок, такія беларусы, якія все не могуць как-то адцэнтравацца на сваім. Таму, как бы, сэнс у тым, што я вельмі паважаю тое, што там адбываецца, я гэтым вельмі натхняюся, і я вельмі хачу, каб некаторыя рэчы, як, напрыклад, тренд на сваё, яны у тым ліку былі і у нас. І пры гэтым разумееш, наколькі гэта все цяжка, я не скарджуся, гэта мой выбор абсолютно. Как бы я зразумеў, што да талава будзем тапіць, как бы пайці в IT я заўсёды паспею. Таму вось такая гісторыя. Зноў сказал 4-й раз, я прошу прощения. Я буду працаваць на гэтым. Мы вот записываем, да, трэба часцей хадзіць на эфіры і так, гэтым каснаязычым не пакутвацца ад яго. Увогуле ты вельмі жвава гаворыш, я прыгадываю, калі там 2 гады ці троху болей ты прыйшоў да мяне першы раз і па-беларуску гаварыў, там трошку былі затыкі, а зараз цябе не спыніць, не стрымаць, як беларускую пагоню тое ж самае. Слухай, было пытанне, і вот акурат у тэму, што ты зараз прамовіў, што сёння на твой погляд адбываецца ў беларускім Ютубе? Выжыванне. Элементарна выжыванне. Просто у нас была размова з Сашем Івулінам да яго, напэўна, дня народжання, і, напэўна, гэта не самая адэкватная размова, праз тое, што ёсць у некаторых мужчын вельмі лірычны такой перыяд перад сваім днём народжання, пачынаецца нейкае пераасэнсаванне не тое каштоўнасці, не тое жыцця, не ведаю. Карацей, атрымалася так, што Саша таксама цяжка працаваць, і Саша, мне падаецца, што окей, Саша мой сябар, і, можа быць, гэта неадэкватная адзнака, але мне падаецца, што з улікам аб'ёма працы, з улікам
яскравасці відэа з улікам дадатковых нейкіх абвесаў на свой відос, Саша зараз робіць адну з найлепшых прац у беларускам Ютубе. Саша у неверагоднай форме. І зразумела ж, Сашы пасля гэтага, калі ён сапраўды робіць вялікі вельмі аб'ём, атрымліваць 19 000 праглядаў, яму маральна цяжка. Тым больш, што чалавек быў на піку. І у любого креатора, асабліва тых людзей, якія там как-то выбухнули, выстрелілі ў 2020 годзе, узнікае там некаторая фрустрацыя. І слушнае пытанне наконт таго, навошта мы робім, сэнс які. Таму кожны з нас, хто ёсць зараз працуе ў Ютубе, шукае для сябе там нейкі сэнс. Калі гэта не ведаю, не праца, просто журналісцкая праца, як у вас, я паважаю гэта, маецца на увазе, што у вас ёсць вялікае буйное медыа, і вы гэта робіце. То бок у вас ёсць калектыў, у якім таксама, мне падаецца, магчыма, ёсць нейкая там падтрымка, што вы разумееце там свае мэты, задачы і гэтак далей. То бок для чаго існуе там, напрыклад, Еўрарада, для чаго існуе там наша Ніва, для чаго існуе там іншыя вашы канкурэнты. Зразумела, калі ты проект аднаго чалавека, як то Чеснок Лайф ці там, напрыклад, Жыццё Маліна, узнікаюць там пытанні да сябе экзістэнцыяльныя. На халеру гэта все адбываецца, калі там нас ніхто не глядзіць. Але гэта таксама неправільна казаць, наконт ніхто не глядзіць. Той же за сценкай сидзіць твой галоўны рэдактар, які калісьці сказаў, што уяві сабе, што просто вось там, не ведаю, твой твіт на 1000 чалавекаў, просто паставь гэтых людзей 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, паставь наколькі гэта будзе шмат. Таму кожны для сябе шукае матывацыю. Гэта вельмі філасофскі. А так наконт таго, што адбываецца, адбылося значная падзея. Наш з табой агульны сябра Саша Чарнуха робіць зараз першы народны YouTube. Это супер. Саша малайчына, і сапраўды это вельмі крутая праца по пітчингу проекта, і вельмі крутая яго рэалізацыя па-ранейшаму, і вельмі круто, што то бок людзі паверылі яму і гэта зрабілі. То бок у нас Сашам простое, што мы таксама збіраем грошы, он кажется, за свой контент. Саша Чарнуха збірае грошы на свой контент, а мы з Сашам Івульным збіраем за свой контент. Розныя спробы, і у нас безумоўна ідзе цяжэй, мы гэтую працу разрабілі горш, чым Чарнуха. Таму вось асноўная падзея і лепшая, напэўна, падзея беларускага Ютубе гэта рэгенерацыя і узнаўленне проекта Міністэрства культуры. А ў астатнім што яшчэ адбываецца? Я павінен азначыць прагрэс, я не ведаю, ці слушна мне гэта казаць, але насамрэч я лічу, што мы не канкуруем в беларускам Ютубе з-за таго, што яго вельмі не шмат. А мы адзін аднаго как-то падбухторваем, адзін аднаго натхняем, і гэта адна такая суполка. Я павінен азначыць прагрэс Насты Роўды і прагрэс яшчэ іх СММ каманды, таму што яны прасоўваюць свае інтэрв'ю просто супер. 2 тыдні ідзе нагадванне, вось гэта, і вельмі крутыя прагляды, і у нас крутая форма, безумоўна. Што мне яшчэ падабаецца ў беларускам Ютубе? Там мне все падабаецца ў беларускам Ютубе. Адзінае, што, безумоўна, я разумею людзей, якія мне скажуць: Мікіта, на халеру глядзець ваш беларускі Ютуб, тому што там няма чаго глядзець. Я часткова разумею, пра што ідзе гаворка, таму што вось я калі быў ва ўкраіне, памятаю, у меня быў дзень, нядзеля гэта была, і адзін толькі вольны быў дзень з гэтых 16. І я паглядзеў раніцай Чарнуху, і я разумею, што больш нічога няма. Просто вот у нас дзень, калі у нас менавіта з таго, што я гляджу, больш нічога няма. І зразумела, гэта замкнёнае кола, якое нейкім чынам ці то трэба разагнаць, ці то трэба яго неяк сламаць, таму што мы посткаланіяльная дзяржава, нам прасцей глядзець расійская, в расійскам есть шмат контента, які не напружвае нікога сваімі там гісторыямі пра гісторыю, пра пагоню, пра годнасць, пра дзяржаву, пра вайну і гэтак далей. Людзі хочуць жыць. З іншага боку, калі мы будзем так працягваць, то нічога свайго не разав'ецца. Але, я ж кажу, што ў выніку все сканчваецца тым, што кожны з аўтараў, па-першае, шукае грошы, па-другое, шукае для сябе матывацыю. І вось гэтыя два пытання дазваляюць працягваць неяк працаваць. Вось гэта тое, што для мяне адбываецца зараз у беларускім Ютубе, які, не гледзячы на тое, што яго катуюць, яго гвалцяць, яго забараняюць, працягвае працаваць на вельмі высокім узроўні. Адпаведна, фінансаванню, адпаведна таму, якія тут ёсць грошы. Цалкам згодны, да, таму што сам часам чакаеш, адна справа гэта твае эфіры, ты там робіш, да, гэта цікава, там можа быць калег паглядзець, але ёсць пэўны пул таких праграм, той же самы Чарнуха, там Маліна, Загляне сонца, там часікі цікаюць, ток Роўды. Тое, што ты чакаеш, што ты праглядаеш, а я ведаю, што Ютуба беларускага і розных праектаў, праект цікаў шмат.
але неяк вот яны выпадаюць. Гэта ці нашага далягляда не хапае, ці сапраўды не спрацоўвае вот гэта па раскрутцы па прасоўванню нейкая схема. Слухай, ну у нас ёсць тэлеграм-канал беларускі YouTube Беларусі, і зразумела, што там яны больш-менш все адсочваюць, што новае з'яўляецца, больш за тое яны адсочваюць і там беларускі TikTok і гэтак далей. Слухай, тут сэнс у тым, што на сістэмную працу хапае далёка не ўсіх. І просто, ну, якая матывацыя пакласці, ну, то бок, гэта не праца, гэта лайфстайл. Калі ты жывеш гэтымі тэмамі, калі ты жывеш іншымі людзьмі, калі ты жывеш гэтымі камандзіроўкамі, вось я сёння учорашні весь вечар і сённяшнюю раніцу я правёў у там пошуках адэкватнага магчымасці даехаць да Вільні. Таму што гэта просто нейкае лагістычнае шаленства Варшава і Вільня, тым больш што зараз там частку чыгункі ад Беластока рамантуюць, і атрымліваецца, што у тебя 8 была гадзінаў дарога, а зараз яна 9 з перасадкай на аўтобус. Ну гэта просто, ну, дурнота, і ты шукаеш магчымасці, каб туды трапіць, каб нешта запісаць. Вось такімі вось рэчамі я займаюся, таму гэта, ну, гэта частка майго лайфстайла, і зразумела, што гэта таксама ўплывае на мой настрой, гэта ўплывае на мою сям'ю, і гэта ўжо трэба, канешне, как-то вучыцца размяжоўваць гэта все. Вось неяк так. А наконт маладых крэатараў, я сур'ёзна, я 2 гады таму я ўдзельнічаў у школе там відэаблогера. Я разумеў, як заахвоціць гэтых людзей. Ну, то бок, я разумею матывацыю сказаць. Ну, то бок, яна для мяне захоўваецца, што мы такім чынам, ствараючы беларускі YouTube, мы мацуем как-то, ну, таксама знаходзім нацыянальную ідэю, а гэты раз пасля мы нейкі грунт для сябе ствараем, ну, і мы змагаемся з там рускай агрэсіяй. Наколькі гэта зараз матывуе маладых людзей, я не ведаю. Скажу табе шчыра, абсалютна шчыра, я хочу сказаць. Але, ну, как бы для мяне гэта захоўваецца матывацыяй. Таму мы ж бачым, не ведаю, вось я, напрыклад, за той час, што я в беларускам Ютубе, я бачыў 3 ітэрацыі, напрыклад, Каці Раецкай. Ну, то бок, таксама чалавек себе шукае. Это чалавек з досведам, это чалавек з таксама з сувязямі, маецца на ўвазе, што ёсць пэўны прадакшн. Все не круцяцца і все не шукаюцца. І нават у такіх прафесіяналаў таксама гэта вельмі нелёгка даецца, каб гэты праект працягваць. Ну, і з апошняга, напэўна, ну, вось хто замацаваўся, ну, гаспадар Халезін. Мой вялікі... дарэчы, да. Мой вялікі паклон. Што-то даўно не было яго, ці я пропускаю? Все нармалёва, ты просто пропускаеш. Чалавек нават зрабіў ежу ў Грэнландіі. Гэта бачыў, да. Да, таму з Халезінам все больш-менш нармалёва, але ж для яго гэта дадатковая, для яго гэта нейкае хобі. Просто у кожнага свой фетиш, вот Халезін гатуе ежу на камеру. Вось, таму я прашу прабачэння, гэта, магчыма, мой ва ўсіх, хто там так ці інакш сутыкаецца, мне падаецца, з Украінай ёсць таго ці іншага кшталту ПТСР, то бок у меня няма добрых словаў наконт таго, як нам развіваць беларускі YouTube, але я спадзяюся, што ну, то бок я для себя спрабую выбраць на максімальна. Ведаш, я раней, я все казаў, што мяне Зянон Станіславович пакусаў, і я вось все крыўдаваў на людзей, якія не размаўляюць па-беларуску, не глядзяць беларускі YouTube. А цяпер я разумею, што беларуса, калі вось яго штурхаць, калі яго трэсці, што ты павінен, ты гэта, нічога не будзе, будзе адваротная рэакцыя. Таму вельмі спакойна, вельмі на стылі, вельмі шляхетна, займайся сваёй справай, рабі ёй стылёва, рабі яе якасна, і гэта якасць можа быць прывабіць каго-небудзь. Можем переписать. Я думаю, что у меня уже готовы, да? У меня уже лепшие думки, чем там. Так, да, это Микита мае на увазе вось гэтую сваё інтэрв'ю у праграме Ідэя X про нацыянальную ідэю мы з ім разважалі. Я просто дастаў кніжку, каб вот, ну, умоўна кажучы, прарэкламаваць, раз мы уже про рэкламу загаварылі, і кнігу, і Мікіту яшчэ раз. І ведаеш, што цікава, звярнуў увагу, от ідзе інтэрв'ю Мікіты Мелказёрова вот тут вот, а наступны за ім паварачваецца пан Зубар, беларускі добраахвотнік, які воюе у лавах ЗСУ. Просто вот каб вы былі ў курсе, краці кажучы, хочаце атрымаць аўтограф Мікіты Мелказёрова не просто на якой-нибудь паперцы ці там на грудзі ў сябе, а лепш вот у кніжцы, что можна будзе паставіць, пахваліцца, а можа потым калі-небудзь і на аукцыён, на сотбіс выставіць. То, калі ласка, набывайце кніжку. Мікіта, хацеў бы коротко яшчэ, тому что у нас тут чарговы эфир наближается, коротко, да, вот этой сумеснага проекта с Івуліным яшчэ раз вярнуцца. Як вы до гэтага прыйшлі, якая мэта? Мэта? Ну,
звыш ідэя. Слушайте, мэта наконт того, что ну я чуў уже абвінавачанне ў свой бок. Беларусы все ж таки не абвінавачвалі, ёсць маё адчуванне суб'ектыўна, што беларусы чэмпіёны по чэмпіёну ўсходняй Европе па крытыцы, хаця магчыма весь кожны народ так лічыць. Мы прыйшлі да гэтага, таму што ну мы не можам гэта не рабіць. Нам гэта цікава рабіць. Мы знаходзім магчымасць записываць нейкія відосы, абмяркоўваць свае тэмы, таму што як сказал Івулін, мы з табой пакуль каву п'ем, так давай мы лепей зробім нейкі падкаст. Ну і зразумела, просто была эксперыментальная ідэя паглядзець, наколькі людзі гатовы ахвяраваць за беларускі контент. Потому як мы працуем пакуль што не вельмі, але я вельмі ўдзячны всім нашим супортерам, гэта вельмі здорава і вельмі круто. А я могу сказаць на дадзены момант, што мы выйшлі в ноль. Вось по тому прадакшну, што мы ёсць, мы заплацілі дызайнерцы, нет, яшчэ не заплацілі, мы заплацілі монтажору, мы хутка заплацім дызайнерцы, самі мы нічога з гэтага не зарабляем. Ну, то бок гэта такі вось эксперымент. І мне заўсёды был цікавы фармат падкаста. Сашы гэта таксама было цікава, таму рэалізоўваем, таму што хочам, таму што маем магчымасць, і мне падаецца, таму што мы гэта даволі добра робім. Так, ну на завяршэнне мы с тобой не бачыліся, дакладней з таго часу, пакуль мы с тобой не бачыліся, прынамсі ў студыі, у цябе шмат што ў жыцці змянілася. Гэта ну жыццё і жыццё сабе асабістае, як па мне. Тым не менш і зараз у каментарах я думаю, што і табе таксама не адзін раз пісалі, якія задаюць пытанні наконт твайго асабістага жыцця, там тваёй дзяўчыны, там яе прафесіі, гэтак далей. Ты адказваеш ці пасылаеш адразу, ці вот як ты ставіш? Слухай, я шчыра кажучы, я не бачу, ну у нас няма шоу-бізнеса. Ну што мне з гэтага? Якая мне плюс? Меня журнал Вокнас пазаве на агортку з Алінай і сфоткае нас за ганарар $10 000. Ну не, ты ведаеш, я скажу табе шчыра, што я ўпершыню адчуў, што такое, калі цябе абмяркоўваюць за спіной, калі мы пачалі сустракацца з Алінай, і людзі просто мы онлайн чыталі нейкі форум, какой-то ну дурацкі форум пра мінскі форум пра тое, што ой, я бачыла іх в Варшаве, выбачце, калі ласка, не смогла зрабіць фотку, але я вернулася па эскалатару яшчэ раз і паглядзела, як яны паводзяць адзін за адным. Ну то бок гэта было даволі брудна. Я не разумею на халеру так падставляцца, на халеру, ну то бок я разумею калегаў, напрыклад, з нашай Нівы, у якіх был проект наша Ніва, яны спрабавалі ствараць свой там шоу-бізнес. Гэта цалкам нармалёва, как бы для того, каб людзі глядзелі і абмяркоўвалі сваіх. Але ну для мяне, як для аб'екта гэтага ўсяго, у меня матывацыі высокай няма. Я не адчуваю ніякіх праблем наконт таго, чым займаецца моя жанчына. Я цалкам задавольны сваёй жанчынай, я цалкам ее кахаю, падтрымліваю тым, што яна робіць. Для мяне гэта самае галоўнае. Дарэчы, яна таксама стала удзельніцай проекта «Полчаса кардио» с Максимом Парашута і Ані Піровай. Таксама подписывайтесь, вельмі якасна прадакшн зроблены, по контенту ўжо самі вырашайце, падабаецца вам ці не. Таму ну галоўнае, што мы любім, кахаем адзін аднаго, как бы, што вот у нас ужо пэўная рэалізацыя даверу да адзін аднаго ёсць, тое, што у нас ёсць сабака цяпер. І ну все как-то спокойно развивается, і мне гэта вельмі падабаецца. Глобально как бы ну мне саромецца нечага, я ну про гэта шчыра кажу, у меня все нармалёва. Але шырака про гэта размаўляць, ну дзеля чаго? Просто я ж табе кажу, што калі бы мне вот такога кшталту вядомасць давала нейкія бонусы, ну не, беларуская вядомасць, акрамя таго, што цябе могуць крышачку больш паліваць брудам, і акрамя таго, што на цябе магчыма завядуць крыміналку, на жаль, пакуль нічога не дае. Ну і з прыемнага ну можна да сябе ў госцікі прыйсці. У прынцыпе, как бы бонусы на гэтым крышачку сканчваюцца. Ну вот глядач пад нікам Сярожа піша: перадайце Мікіце, што абы файная дзяўчына была, а дзе там што, галоўнае каханне, ўсё астатняе фігня. Пры гэтым как бы я хочу сказаць, што ну маё ж там шчасце ўнутранае, мае пачуцці ад таго, што пра мяне думаюць і як мяне абмяркоўваць іншыя людзі, асабліва што датычна сям'і, агулам ніяк не мяняецца. То бок у меня можа быць, што мне стане, у меня все пачарнее ад таго, што я пачытаю каментары пад маліны час ад часу, хаця я разумею, што там працуюць некаторыя аддзелы і працуюць прафесійна. Бывае такое, але вот все, што сям'і тут, я дзякуй Богу, я цалкам упэўнены. Ведаеш, мне часам кажуць, што ты бачыў, што табе ў каментарах там пра цябе пісалі.
Я кажу, ведаеце, можа не поверыць, я не читаю каментароў, асабліва вот не ўчытываюся. Я читаю пытанні, калі задаюць нейкія там госцю, а ўсё астатняе там... я не могу обесценивать то, что люди пишут комментарии. Я больше за то, я удзячны ботам, потому что яны таксама разганяюць всю гэтую актыўнасць, все гэтыя алгарытмы, все вельмі добра, асабліва я бачу, як яны працуюць, напрыклад, по свайму інстаграму. Калі вось бачу, далі разнарядку пісаць, што ён картавы. І яны пачынаюць, вот 9 чалавекаў пішуць одно і тое. Это так дзіўна, такі спорт вельмі цікавы. Таму, ну, я читаю все, я дзякую вялікі ўсім, хто актыўнічае, хто крытыкуе, таксама вельмі вялікі дзякуй. Я разумею, што мы жывы праз гэта, да? Што гэтым людзям не ўсё роўна. Вось, але как бы эмпатыі глобальна ўсім беларусам я бы вельмі пажадаў, потому что калі табе пішуць, што ладно, скажу. Калі табе пішуць, што вы в Киеве знаходзіце, не маглі знайсці нікога лепей, чым Ганапольскі, я разумею, што гэта не іх праблема гледачоў. Ну, то бок людзі не разумеюць, як будуюцца дамоўленасці і як цяжка гэта зрабіць, асабліва калі ты у там іншай краіне. Таму гэта нейкая, ну, то бок я прымаю. Гэта моя прафесія. Все заўсёды ведаюць, як гадаваць дзяцей, займацца палітыкай, гуляць футбол і здымаць жыццё малюнае загляданне сонца. Таму как бы это частка жыцця. Вожык Патрыёт, дзякуем Мікіце і камандзе Маліны за тое, што ствараюць беларускі космос. Слухайте, аж прырыўнаваў неяк вот Вожык. Напиши уже и... Вожик это ваш, да. Ну, а піша Маліне, вот так, я ж кажу, аж прырыўнаваў. Але тым не менш, дзякуй вялікі Мікіта. Яшчэ раз раю ўсім подписываться і на жыццё Маліна, і загляне сонца, і на сумесны іх праект с Івуліным. Ну і ў прынцыпе, подписывайтеся і глядзіце YouTube-каналы усе іншыя беларускія. Дзякуй, Мікіта. Дзякуй табе. Коротко, может быть, хочешь что-нибудь проанонсовать? Может, новый проект, новую программу, чарговый выпуск? У суботу будет чарговый выпуск, завтра будет «Загляне сонца». Я крышечку поменял падыход. Ну, то бок я глыбей как-то спрабую гэта рабіць і не так несцісь по тэксту, як заўсёды. А вось па Маліна дакладна будзе, просто не ведаю пакуль якая, таму што ёсць там унутраныя перамовы. Карацей, все будзе нармалёва. За вольную пятніцу записываем чарговыя падкасты, 2 штукі. Называюцца «Нешта будзе», дарэчы, і сапраўды нешта будзе. Так што яшчэ раз дзякую, што працягваеш сваю працу. Мне падаецца, што гэта пераемістасць паміж пакаленнямі журналістаў яна павінна існаваць. Гэта вот і ёсць тая трываласць, якую разбівае беларуская ці руская ўлада кожны раз у беларускім грамадстве. Таму трэба яе ладзіць самім. Так што дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Ну, а я тады уже, видать, раз Мікіта сам прапанаваў, так бы анансую, што бліжэйшым часам мы з ім запішам пераасэнсаванне ці новы погляд, яго погляд на нацыянальную ідэю беларускую. Давай. Дзякуй, все, шчасліва, жыве Беларусь. Жыве вечна.